І на третій день увоскрос, паводле Писання, і взышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Аминь. Просім Бога, каб у гэты час паяднання і ласкі духоўнае абнаўленне здзейснілася у нас і ва ўсім свеце. Молімся за біскупаў, святароў, каб словам і прыкладам яны вялі людзей да нябеснай Айчыны. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто ажыццяўляе ўладу, каб яны паважалі асноўныя правы чалавека. Цябе просім. Молімся за ўдзельнікаў рэкалекцый, каб яны зазналі сапраўднае духоўнае абнаўленне. Цябе просім. Молімся за памерлых, асабліва падчас гэтай святой імшы, за памерлую Алену Мігановічу, 5-ю гадавіну ад яе смерці, каб Пан Бог прыняў іх у сваё валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб праз малітву і пакаянне мы дасягнулі унутранай перамены. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, у Тваёй дабрыні прымі нашыя пакорныя просьбы і дай усяму свету ласку духоўнай перамены праз Хрыста Пана нашага. Аминь. Jezus nam daje zbawlenie, Jezus nam daje spokój. Да я шлем своє моление, Иисуса славить голос мой, Иисус мать моя, моя песня избавление, вечный валадар, всемогутный Господ мой, им я отшукал, чего прагнула сумление, мне руку подал, шлях до неба показал. Иисус, мать моя, моя песня избавление, вечный валадар, всемогутный Господ мой, им я отшукал, чего прагнула сумление, мне руку подал, шлях до неба показал. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Боже, шчыра просим Тебе, нехай гэтая ахвяра очистить нас от провинов и освятить души и телы Твоих верных, каб мы могли годно удзельнічаць у великодных святах праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Одно это и справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча Усемагутны, вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён пасля таго, як прадказаў сваю смерць вучням, на святой гары даў ім убачыць ззянне сваёй хвалы, каб яны зразумелі, што трэба прайсці праз цярпенне, каб дасягнуць слаўнага з мёртвых паўстання, як пра гэта сведчылі закон і прарокі. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы.
Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерти из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, что учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одном. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеяний по всім світі. Удоскональ його у любові разом з папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які паснули у надійного воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага свету, і дозволь им убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным. У едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Божа Ойча, всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего,
і будь ласкавы згодна з Твоей воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Amen. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Z duchem Twoim. Перадайце ближняму знак супакою. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўленая душа мая. O dusza Chrystowa, oświeci mnie. Ciela Chrystowa, zachowaj mnie. Krwią Chrystowa, napoj mnie. O woda z boku Chrystowa, obmyj mnie. Muka Chrystowa, umacuj mnie. O dobry Jezu, paczuj mnie. U swoich ranach ukryj mnie. Nie dozwól mnie Ciebie покинуть. Od wroga złego barani mnie. U godzinu śmierci poklicz mnie. I dozwól do Ciebie przyjść, kab со святыми хвалить Ciebie на веки вечные. Amen. Ciela Chrysta, za nas ofiara. Ciela Chrysta, za nas ofiara. Chrystowa krew za nas prolita. Chrystowa krew za nas prolita. Chrystowy Bóg dla nas probity. Chrystowy Bóg dla nas probity. Chrystowa serca dla nas odkryta. Chrystowa serca dla nas odkryta. Chrystowy krzyż dla nas zbawienie. Chrystowy krzyż dla nas zbawienie. Dusza Chrystowa nas oswieczaje. Dusza Chrystowa nas oswieczaje. Молимся.
Милосердный Ойче, принявши на святейший сакрамент, дякуем Тебе за тое, что на земли нам даешь удел у житті небесным, праз Христа Пана нашего. Амен. Сёння мы ў касцёл прыйшлі, каб праславіць Бога, а яшчэ павіншаваць святара нам дарагога. Паважаны ксёндз Раман, мы жадаем вам здароўя, каб на ўсё хапала сіл, каб меней клопатаў вас спатыкала, ды кожны дзень шчаслівы быў. Дароў Божых шчыра просім, у малітве помнім. Няхай апецы Маці Божай атуляе ў кожны час. Няхай Бог аберагае ад зла, хваробы і бяды, ды радасць служэння пасылае яшчэ на доўгія гады. Шчасць Божа. Дякую вялікі і за віншаванне, і за памяць, і за малітву. Са свайго боку, гэту ўдзячнасць таксама кірую да Бога у інтэнцыі вас. Малюся і таксама, як у той пагаворцы, «Муце за мне, я за цябе, бандзем разам в небе». Мэтай кожнага з нас ёсць святасць, таму кожнага свой ёсць апякун, святы, які ў небе за нас заступаецца. Мой святы Раман, у кого прыклад таксама углядаюся. Вось у кожнага свой гэты святы, таму разам ідзем да адной мэты, да святасці. Няхай ва ўсім гэтым нам Бог дапамагае і благаслаўляе. Дзякуй яшчэ раз. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Amen. Ідзіце ў супакоі Христа. Дякуем Пану Богу. Бо так полюбил гэты свет Пан Бог, что дал Сына одинародного, каб кожны, хто ў Яго будзе верыць, не згінуў, але меў жыццё ў вяках. Жыццё, каб меў вечнае, жыццё, каб меў вечнае, жыццё, каб меў вечнае, жыццё, каб меў вечнае. Бо так полюбіў гэты свет Пан Бог, што даў Сына адзінароднага, каб кожны, хто ў Яго будзе верыць, не згінуў, але меў жыццё ў вяках. Жыццё, каб меў вечнае, жыццё, каб меў вечнае, жыццё, каб меў вечнае, жыццё, каб меў вечнае. Анioł Pański zwiastował Pannie Maryi i zaczęła Ducha Świętego. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Święta Maryja, Macie Boża, молися за нас грешних, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вось я, слуга панская, няхай мне станецца паводле